Старажытны абрад розгарай правялі ў аграгарадку Лукомаль Чашніцкага района. Дзякуючы фальклорнаму калектыву вяскоўцы Лукомальскага сельскага дома культуры, гэтая унікальная культурная з'ява захавалася ў тым выглядзе, ў якім перанялі яе ад сваіх матуль і бабуль мясцовыя жыхары. У традыцыйным абрадавым дзеянні прынялі ўдзел і нашы карэспандэнты. По традиции, штогод на 8-й день после свята Троицы жыхары аграгарадка Лукомаль збираются на ускрайку населенного пункта после захода солнца, как принять удел у абрадовых деяниях. До их долучаются не только жанчыны и молодые девчаты. Цікавость проявляют усе неабыяковые местечы, кому даспадобы народные звычаи и традиции. Принимается сообществом и та мысль, что в дальнейшем это будет нематериальной ценностью. Жители агрогородка, соседних деревень, в том числе и дети, собираются каждый год на этот обряд, чтобы поучаствовать в нем. Тем самым они перенимают местную народную культуру. Удельники абраду идут до ближайшего житневого поля. На своем шляху яны збирают кветки и галинки дрэў, якія потым уплятуть у вянок. Абавязковым элементом яго з'являются житневые каласки. Вянок зладили, можно рухаться далей. Завивальщики с песнями накировываются у вёску. Заклікаць як мага больш людзей да абрадавання мають на мэті яго ўдзельнікі. Яны шчыра запрашають гаспадароў сядзіб прайсці праз вянок і паваражыць на здароўе, багацце і дабрабыт. Захавальнікам старажытнага абраду патрэбна прайсці праз усю вёску і з надыходам ночы трапіць на могілкі. Абавязкова павесіць вянок на самае вялікае дрэва для таго, каб адкупіцца ад гневу русалак. Як толькі вянок павешаны, адразу пачыналі выскокваць нячысцікі, каб прагнаць людзей з могілак. Гэтаму старадаўняму звычаю надаецца асаблівы сэнс. Гэта як бы такі варыянт агульнаэтнічных провадаў русалкі. Але што цікава, провады русалкі распаўсюджаныя на Гомельшчыне. А тут у нас падзвенне. Але мы ўбачылі практычна ўсе важнейшыя кампаненты гэтага абраду. Віццё вінка, провады, ну, скажам так, вінка русалкі да могілак і фактычна ўганараванне гэтага прыроднага духа. Бо русалка для нас гэта дух Нівы, які сёлета напаўняе жыта сілаю, але сыходзіць час і мусіць быць праведзены да могілак. Абрад правялі, можна вяртацца ў вёску, дзе святкаванне прадоўжылася з дэгустацыяй смачных страў і песнямі. Інна Кірыенкава, Сергей Котаў, навіны, Чашніцкі раён.